Што, дарагія сябры, я вітаю вас в новым влозе. Заўтра мы едзем в Закапанэ, і я проста спадзяюся, што надвор'е будзе трошачкі лепш, чым яно зараз. Привет, вы на канале Фрайс. Так, окей, добрага дня, дарагія падпісчыкі. Мы едзем в Кракаў. Ужо гэты дзень, карацей, ён пачаўся. Усё пайшло не так з першай хвіліны. Я праснулася ў 4:30 раніцы, пачала працаваць у 6 раніцы падчас абеду. Я паглядзела рулькі на заднюю лапку і бачу на ёй такую типа залысіну. І я проста ў гэты момант падумала, што я лішай, што мы нікуды не едзем, таму што калі лішай, гэта трэба проста ўсё адзенне, ўсю бялізну, ўсё, што ў цябе ёсць у доме, праць, чысціць кожны дзень, і нельга ні да якіх людзей ехаць і ночыць у іх з сабакай дакладна. І першую ноч начуем нашых сяброў. За гадзіну да выезду я схватила собаку под мышку и поехала в ближайшую ветеринарку. Ну, мне, конечно, сказали, что все нормально, хотя она просто поцарапалась, но я же не могла зрабіць такую подставу людям. Это, конечно, было бы, ну, по-свински. Ну что так, Краков нас не жалеет. Ну, это healthy вообще. Мощно. Богатое житье. Стол он какой вообще. Едзенька, ну. Хилтон Five Stars. А відок який файны, а? Там касцёл. Там касцёл. Можа, дзе-небудзь яшчэ касцёл. Добрай раніцы. Ну і нармальна выглядае. Супер. Вось наш пакой, якім нам удалось жыць, спаць гэту ноч. І нам ребята выдалі адразу беруши, таму што тут тусовачная вуліца, і там бары, і яны карацей всю ноч тусаваліся. Ну, я выспалась. Карацей, ситуация. Мы приехали к нейкаму Каспровому верху с собакой. І апынулася, што Татранскі нацыянальны парк на тэрыторыі Польшчы нельга з сабакамі. Вось такой приколдес. Мы заплатили за парковку 50 златувак. Пастаялі гадзіну, зразумелі, што з сабакамі нельга. Паехалі на іншую, на Галумбаўку нейкую. Прыехалі, прыпаркавались, зноў заплатили. Ідзем по бесплатнаму шляху. І ён похоже просто на шлях з бруда. Вось. І ну норм. У меня уже лепшы настрой, таму што на пачатку настрой быў типа трэш. Фотокружок. Блять! Думаю, да что же это такое? Ты что такое? Как это возможно? Стой! Привет, вкусняшку. Блять, рулька. Не удержалась. Posłuchajcie, kameradzi, cóż ja wam też powiem. Ci wojeńscy ministrowie będą brać na wojnę. Będą brali we dnie, będą brali w nocy. Знайшлі больш-менш прыгожае месца для сядзення, таму што там не відно, нічога не было. Я боюсь, что она умирает. На себе могилу копает. Потому что мне копала. Спасибо. Niech wam będzie syneczkowie, Pan Bóg na pomocy. Będą brali we dnie, będą brali w nocy. Niech wam będzie syneczkowie, Pan Bóg na pomocy. Ленивый послегорный румтур. Балкон. Не, ну я вид покажу. Ау, ау, ау. Балкон. С видом. Вельмі прыемныя людзі нас тут прымаюць. Собачка. Кроватка. Есть гардероб. Холодос. Чайник. Столик. Ну, телек. Интернет. Все. Ванна с туалетом, туалет. И там еще одна комната. Я вам шчыра скажу, што я ўжо думала, што ніякага влога нам не адбудзецца, таму што пасля гэтай сітуацыі з тым, што ў татранскім парку народовым нельга з сабакамі, я ўжо думала такая, типа, ну ладно, там ребята могуць пайсці, а я не пойду, пойду с собакой где-нибудь буду тусоваться 100 гадзін. Вось. І мы все-таки пайшлі на гэту губаловку і жесть як стаміліся. І у мяне яшчэ учора была такая жорсткая йога, пасля якой усё балела, і сёння мне таксама ўсё баліць, але, ну, гэта прыемна. І мы толькі пачалі ўсхадзіць, і пачаўся дождж, і там быў не такі, тыпу, ведаеце, культурны уваход па нейкай трапе, там просто былі камяні і бруд, як балотца, і яны былі мокрыя пад дажджом, было так складана падымацца, але мы падняліся і падымаліся, падымаліся, і потым Ролька знайшла каня, і яна арала на каня, а потым яна знайшла стада авец, і яна пабегла з гэтымі сранымі овцамі. Боже, я пабегла за ёй. Спачатку пабегла за ёй, калі яна арала на коня. Ну, добра, што конь быў спакойны, і ён такой, типа, miss girl. Окей. І потым я пабегла за ёй, за овцамі. І яна просто пыхнула гэтае стада, і я думаю, боже. Толькі б уладальнік гэтых усіх авец гэтага не бачыў. І потым мы шлі-шлі, вырашылі зрабіць прывал. І Рулька просто знайшла гавно і пачала яго хаваць. І, карацей, у мяне быў стрэс. А потым мы знайшлі клёвае месца, дзе было клёва сядзець. І сидзелі там і ели. І вот, а зараз мы приехали и ляжым. Вот такой вайб. Alabama, Arkansas, you love my heart, not the same way that I love Romania. Holy moly, me oh my, you're the apple of my eye. Girl, I Все, вышли на шпацэжык. Идем, Рулет. Ох. Блин, насамрэч я так апранулася, тут трошкі жаркенько на улице. Мне, конечно, хочется сказать, что, типа, прикиньте, прачынацца кожны дзень і бачыць вось гэта. І мне заўсёды гавораць, што, тыпу, мясцовыя ўжо так на гэта ўсё не глядзяць і не заўважаюць. Але я, напрыклад, калі жыла ў Прылуках, Менску, у нас там было поле перад хатай. І я кожны дзень прачыналася і думала: «Блин, якое клёвае поле». І зараз жыву ў Варшаве, і ў нас клёвы супер двор. І я кожны дзень прачынаюся і думаю: «Блин, які клёвы двор». Так што я думаю, што многія мясцовыя прачынаюцца і думаюць: «Блин, якія клёвыя горы». Боже, глядзіце, якая прыгажосць. Мы знайшлі горную рэчку. Вось она туды. Блин, тут такая клёвая вёска, вот чисто, короче, правильные вайбы вясковыя. Я думаю, что все з архітэктуры из-за того, что тут пеўні пяюць. О, слышали? Прыбег до нас пёс. Вось той дом бароніць. Я думала, ён злы і будзе драцца з Рулькай. А ён прыйшоў грацца з намі. Скрала собаку. Все, пес, иди домой. Она такая, типа: «Я неприступная дама, я не хочу ни с кем, мне никто не патрэбен». Бо зараз будзе драка, альбо мы збярэм комбо з усіх сабак закапаных. А там так много koni tam. Ага. Super pogoda. No. Oni teraz idą do kościoła. Ага. Cześć, Jagódko. No taka tradycyjne takie Tradycyjne wesele. A to wesele. zawsze tak? Czy... Zawsze. Tutaj u nas O. ten region góralski, tak? Te ubrania, to wszystko to jest nasze, nie? Wesele, dziecko. Nie, chociaż dzisiaj nie wesele, dzisiaj niedziela. Dzisiaj niedziela. Nie mam pojęcia. O,